Былым палітвязням анулююць пашпарты на памежных заправачных станцыях ажыятаж, а камуналка з красавіка стане даражэйшай. Аб'ектыўна і па-беларуску разам прыглядаемся да падзеяў у Беларусі і свеце. Добрый вечар, Віталь Бабін. Гэта жывы эфір. Пачынаем. Офіс Святланы Ціхановскай патрабуе кансалідаванай міжнароднай рэакцыі на ануляванне пашпартоў высланых палітвязняў. Падобнае дзеянне Менску з'яўляецца, цытата, грубым парушэннем міжнароднага права. Як рэжым Лукашэнкі вырашыў практыкаваць ануляванне пашпартоў для былых палітычных зняволеных і што з гэтага выйдзе, распавядзе Валера Руселік. Выкінулі з уласнай краіны людзей, якіх датуль беспадстаўна трымалі ў турме, і нават гэтага аказалася недастаткова. Лукашэнкаўскія функцыянеры пастфактум масава анулявалі пашпарты вызваленым палітвязням. Цяпер пры правяранні ў сістэме Міністэрства ўнутраных справаў дакументы пазначаныя як нядзейныя. Мала таго, што яны скралі, але яшчэ і прызналі нягодным. Гэта, напэўна, нешта новае ў параўнанні з мінулымі вызваленнямі. То бок мы нейкія міжнародна-юрыдычныя бамжы, і ў лічбавы век, дзе знікаюць наяўныя грошы, нам хочуць зрабіць весела. Зрэшты, і гэтага рэжыму Лукашэнкі мала. Гэтак вызвалены ў верасні летась і прымусова вывезены ў Літву без дакументаў, прафсаюзны лідар Александр Ярашук паведаміў, што менскія ўлады пазбавілі яго пенсіі, а таксама адмовіліся вяртаць ягоныя дакументы, праігнараваўшы ў тым ліку патрабаванні міжнароднай арганізацыі працы. Урад праігнараваў рэзалюцыю лістападаўскага паседжання адміністрацыйнай рады, якая патрабавала вярнуць мне пашпарт, на што урад адказаў, што не ведае, дзе ён знаходзіцца. І хоць ануляванне пашпарта не азначае пазбаўлення грамадзянства, падкрэслівае праваабаронца і экс-палітвязень Леанід Судаленка, але істотна абмяжоўвае людзей у іхных правах, ад свабоды перамяшчэння да права на прыватнае жыццё. Па сутнасці, гаворка пра дадатковае палітычна матываванае пакаранне. Дзяржава памілавала гэтых асуджаных, то бок анулявала вось наступствы, усе наступствы, як быццам бы здзейсненых з іх боку злачынстваў. І такім жа чынам зараз спрабуе ўдагонак яшчэ і вось пазбавіць іх пашпартоў. Што ж рабіць сёння тым, у каго ўжо анулявалі пашпарты, а таксама тым, каго гэта можа напаткаць у будучыні? Прасіць міжнародную абарону. Калі будзе прадастаўлена міжнародная абарона, адпаведна, ці ў Літве, ці то ў Польшчы, ці в іншай краіне будзе прадастаўлены пашпарт замежнага грамадзяніна. У прыватнасці, дадае Судаленка, Літва і Польшча разумеюць сітуацыю ды ідуць насустрач людзям, вымушаным шукаць абароны ад, здавалася б, уласныя дзяржавы. Валер Руселік, Белсат. Вільня не можа весці перамовы з Менскам без выканання папярэдніх умоваў. Пра гэта ў інтэрв'ю Жынё Радзіяс завіла галоўная дарадца прэзідэнта Літвы Аста Скайсгірыце. З ейных словаў, заклікі Джона Коула да перамоў на ўзроўню намеснікаў міністраў замежных спраў не мелі афіцыйнага характару. Менск жа працягвае гібрыдныя атакі. Мінулай ноччу аэрапорт Вільні прыпыняў працу больш як на гадзіну. Адзін рэйс з 87 пасажырамі перанакіравалі ў Капенгаген, а ранейшы рэйс у гэты ж горад скасавалі. З пачатку года гэта ўжо 6-е закрыццё паветранай прасторы праз метэазонды з боку Беларусі. Не спыняюцца і спробы нелегальнага пераходу беларуска-літоўскай мяжы. За апошнія судні літоўскія памежнікі завярнулі 34 асобы, што спрабавалі трапіць у краіну некалькімі групамі. Гэта рэкордная колькасць з пачатку года. Продаж паліва на беларускіх запраўках каля мяжы з Польшчаю, Літвою, Латвіяй у сакавіку значна вырас. Паводле кампаніі «Беларуснафта» рост склаў у сярэднім 20%. На асобных станцыях продажы павялічыліся ў 2-3 разы. Вайна ў Іране і блакаванне паставак нафты з Блізкага ўсходу спрычыніліся да значнага росту цэнаў на паліва. У Беларусі ў мінулую суботу цэны на запраўках выраслі на 4 капейкі, а ў бліжэйшую суботу вырастуць яшчэ на 3. Тым не менш, кошт бензіну ў Беларусі значна ніжэйшы, чымся ў нашых заходніх суседзяў. Попыт на паліва расце і на фоне выезду літоўскіх цяжкавікоў, якія некалькі месяцаў не маглі вярнуцца ў Літву з Беларусі.
У апошні дзень сакавіка завяршыўся збор спісаў на ўдзел у выбарах у каардынацыйную раду 4-га склікання. Выбарчая камісія атрымала дакументы ад 6 палітычных суб'ектаў. Пра гэта паведаміла яе старшыня Алена Прыходзька. Перад рэгістрацыяй частка з паданых спісаў ужо праходзіць фінальнае правяранне, аднак не ўсе дэмакратычныя сілы пастанавілі браць удзел у кампаніі. Падрабязней у нашым наступным матэрыяле. 6 выбарчых спісаў падалі заяўкі на ўдзел у выбарах у каардынацыйную раду. Сярод іх еўрапейскі выбар на чале з Валерам Мацкевічам, спіс «Закон і правапарадак» Сергея Макара, а таксама кааліцыя Паўла Латушкі і Руху за свабоду, якую рэпрэзентуе Юрась Губарэвіч. Акрамя таго, у выбарах маюць намер браць удзел блок палітвязняў Беларусі «Дзеяння» пад кіраўніцтвам Юрася Зянковіча, аб'яднаная грамадзянская платформа Мікалая Козлова і ініцыятыва «Хопіць баяцца» Тацяны Мартынавай. Бачым вельмі розныя варыянты і вельмі розныя палітычныя сілы спрабуюць КР трапіць. І, адпаведна, так, я думаю, будуць цікавыя дыскусіі, дэбаты. Зараз вось як пройдзе рэгістрацыя спісаў, то я прагназаваў, што будзе цікавей і дынамічны працэс. Тым часам частка палітычных сілаў адмовілася ад удзелу ў выбарах. Не будзе вылучацца блок Пракоп'ева-Ягорова. Адзначым, што ў канцы лютага гэты блок абвясціў аб выхадзе са складу каардынацыйнай рады 3-га склікання, заявіўшы, што гэты фармат, цытата, цалкам вычарпаў свае магчымасці як інструмент. Абапіраючыся на вопыт удзелу прадстаўнікоў блоку ува ўсіх папярэдніх скліканнях, мы не бачым магчымасці рэалізацыі ўласных доўгатэрміновых мэтаў, а таксама мэтаў арганізацый, якія мы прадстаўляем праз удзел у каардынацыйнай радзе. Таму прынята калектыўнае рашэнне аб няўдзеле блоку ў выбарах. Не бярэ ўдзел у выбарах у каардынацыйную раду і партыя «Разам». Яе лідар Віктор Бабарыка патлумачыў гэткую пастанову неабходнасцю спачатку перагледзець прынцыпы ўзаемадзеяння ўнутры дэмакратычных інстытутаў. Выбары ў каардынацыйную раду запланаваныя на перыяд з 11 да 17 траўня. Руслан Ігнатовіч, Павел Алейнікаў, Белсад. Украіна адзначае 4-ю гадавіну вызвалення Бучы. У гэты знакавы дзень у Кіеў прыбыла дэлегацыя кіраўнікоў МЗС краінаў Еўразвязу на чале з Кая Калас. Еўрапейскія дыпламаты наведалі месца масавых забойстваў, каб ушанаваць памяць 458 мірных жыхароў, закатаваных падчас расійскай акупацыі. На сустрэчу ў Кіеве еўрапейскія палітыкі падкрэслілі, аслабленне падтрымання Украіны недапушчальнае нават на фоне вайны ў Іране. Галоўная тэма перамоваў сёння – разблакаванне фінансавай дапамогі Кіеву ад Еўразвязу на 90 мільярдаў еўраў і стварэнне трыбуналу ў справе расійскіх злачынстваў. Буча сталася адным з іх сімвалаў. Пасля паразы і адыходу расійскіх войскаў у 22-м годзе свет убачыў вуліцы, усеяныя целамі цывільных асобаў са звязанымі рукамі. Ад інтэрв'ю да статусу экстрэмістаў адзін крок. Суд Ленінскага раёну Магілёва афіцыйна прызнаў сайт брытанскай трансляцыйнай карпорацыі BBC экстрэмісцкімі матэрыяламі. На гэта звярнулі ўвагу ў праваабарончым цэнтры «Вясна». Пад забарону трапіў увесь домен bbc.com. Это азначае, што цяпер любы матэрыял медыягіганта на любой з 40 моваў свету лічыцца ў Беларусі незаконным. Юрыдычная пастанова Магілёўскага суда закрыла доступ да рэсурсу. Адметна, што з заходніх медыяў, менавіта BBC, Александр Лукашенко даваў свае самыя значныя інтэрв'ю апошніх гадоў. Яшчэ летась у кастрычніку дзяржаўная прапаганда цытавала ягоную размову са Стывам Роузенбергам. А сёння за спасылку на гэтае ж інтэрв'ю беларусам пагражае адказнасць. Неўзабаве мы атрымаем квітанцыі за сакавік. У красавіку давядзецца плаціць паводле новых тарыфаў на камунальныя паслугі, якія ўвялі месяц таму. Для тыповай кватэры рост складзе 22,5 рублі. Павялічваюцца цэны на газ і электраэнергію каля 7%, а 6 красавіка Белтэлекам падвышае тарыфы на некаторыя паслугі. Якія яшчэ змены чакаюць нас у красавіку, Ірына Драфійчук. Красавік – месяц святаў. У бліжэйшыя выходныя хрысціяне, якія жывуць паводле грыгарыянскага календара, будуць святкаваць Вялікдзень. Большасць праваслаўных адзначыць свята 12 красавіка. А ўсіх беларусаў на радаўніцу чакаюць вялікія выходныя.
І большасць беларусаў у красавіку чакае падвышэння выдаткаў. Гэта не толькі большая камуналка ці звычайнае падвышэнне цэнаў бензіну і цыгарэтаў. Базавая арэндная велічыня вырасце на рубель з чвэрцю і складзе 20 рублёў 3 капейкі. Гэтая лічба выкарыстоўваецца ў разліках платы за аренду нерухомасці, якая прынамсі напалову належыць дзяржаве, як жылых памяшканняў, так і любых іншых, дзе размяшчаюцца прыкладам крамы, цырульні, прыватныя фірмы, прамысловыя аб'екты. Нельзя сказать, что это какое-то там активное повышение в рамках инфляции, но тем не менее оно есть, и косвенно это может перекладываться в результате на конечную стоимость товара. А вось у тых, хто часта ездзіць у камандзіроўкі, гаманцы патаўсцеюць. З 4 красавіка на рубель з 12 до 13 падрастуць памеры кампенсацыі, так званыя содневыя. Чыноўнікам жа дазволяць лётаць у камандзіроўкі бізнес-класам у выпадку, калі час у дарозе складзе не менш за 3 гадзіны. З 1 красавіка ў крамах знікне для маркіроўкі піва з 39 так званых несяброўскіх для рэжыму краінаў. Цягам тыдня аб'екты гандлю маюць інвентарызаваць рэшткі тавару і за 2 месяцы распрадаць іх. Пасля чаго гэтае піва канчаткова знікне з паліцаў, прынамсі да 2027-го, пакуль будзе дзеяць забарона. Безусловно, это снижение конкуренции, да, потому что ряд производителей, особенно таких известных, да, в мировом плане, они, получается, не будут представлены на белорусском рынке. Ну и, соответственно, возможно падение качества. Для выпускнікоў жа красавік месяц выбару. Да нядзелі 5 красавіка можна зарэгістравацца на цэнтралізаваны экзамен, а на цэнтралізаванае тэставанне запісацца можна з 9 па 22 красавіка. Ірына Дарафейчук, Белсат. Роўна 6 гадоў таму ў Беларусі афіцыйна паведамілі пра першую смерць ад COVID-19. Пандэмія стала выпрабаваннем для людзей і для сістэмы аховы здароўя. Яна паказала рэальнае стаўленне Лукашэнкі да чалавечага жыцця і паўплывала на палітычныя працэсы ў краіне. Юлія Цяльпук працягне. Амаль пустыя вуліцы і аўтобусы, частка гараджанаў у масках. На гэтым відэа Віцебск роўна 5 гадоў таму. Тут Міністэрства аховы здароўя зарэгістравала першую смерць ад ковіду. Адышоў заслужаны артыст Беларусі Віктор Дашкевіч. Александр Лукашенко не пабачыў у гэтым прычынай для абвешчання локдауну. Мы все ахаем, охаем по поводу коронавируса, но забываем то, что у нас в сотни раз смертей больше от других болезней. Нам надо работать и спасаться от этого кризиса как только можно. Лукашенко который раз падкрэсліў, што эканоміку не спыніць і сцвердзіў, што краіна знаходзіцца на піку захворванняў. Таго дня было 163 новых інфікаваных. Сапраўдны пік настаў толькі праз 2 гады, калі выпадкаў захворвання было 8231 на сотні. Афіцыйна падчас пандэміі памерлі 7100 чалавек, паводле расследавання кіберпартызанаў каля 90 000. Дыктатар працягваў жартаваць. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Потым загадваў лячыцца гарэлкаю і трактарам, крытыкаваў усеагульны псіхоз і краіны, якія пайшлі каранцінавым шляхам. У нас в стране не умер ни один человек от коронавируса. Ни один. Они умерли от букета болезней хронических, которые у них были. Праз такую пазіцыю пацярпела арганізацыя абаронных захадаў і фінансаванне сістэмы здароўя. Каб дагадзіць дыктатару, медработнікі хавалі сумную статыстыку. Дзяржаўныя медыі замоўчвалі маштаб праблемы. Сітуацыю знутры ананімна ўзгадвае лекар аднаго з гарадскіх шпіталяў. Было адчуванне вялікага супольнага гора і неймаверная салідарнасць людзей. А таксама ўражанне, што Лукашэнку выключылі з раўнання. Родныя людзей, якіх ён абразіў, яшчэ неяк каментавалі ягоныя словы. Рэшце было не да гэтага. Кожны рабіў, што мог дзеля ўзаемадапамогі. Уражанне, што нас уратуе ўрад, не было дакладна. Ад першай хвалі ковіду, калі медработнікам не хапала сродкаў абароны, беларусы самаарганізоўваліся ў падтрыманні шпіталёў і хуткай дапамогі. Сузаснавальнік кампаніі BY COVID-19 Андрэй Стрыжак лічыць, што для Лукашэнкі памылкі падчас пандэміі мелі палітычныя наступствы. Яны таксама сталі кавалкамі гэтага падмурка, які, уласна, і прывёў да таго, што адбылося ў 2020 годзе. Вось тыя грамадскія структуры, якія пачалі працаваць у 2020 годзе, шмат хто з іх складаўся з тых людзей, валанцёраў, якія ў свой час упершыню пабачылі, як працуе грамадская салідарнасць менавіта падчас ковіднай кампаніі.
У замежжы група беларускіх лекараў працягвае даследаваць перыяд пандэміі. Белсат апублікуе вынікі гэтай працы. Юлія Цяльпук, Белсат. На навінам спорту менская «Дынамо» зрабілася першым удзельнікам чвэрцьфіналу Кубку Гагарына. Вызначальная перамога над маскоўскімі аднаклубнікамі сталася самай працяглай гульнёй у гісторыі выступленняў зуброў у КХЛ. Драматычны двубой з двума овертаймамі доўжыўся больш за 87 хвілінаў і скончыўся з лікам 2-1. Команда Дмитрия Квартального завершила серию с сухим ликом у серии 4-0. Это усяго другі выпадак у гісторыі клубу, калі мінчукі прабіліся ў другі раунд плей-офф. Найбольш імаверна, што ў чвэрцьфінале «Дынамо» сустрэнецца з казанскім «Акбарсам», які вядзе ў сваёй серыі супраць «Трактара» з лікам 3-1. Чарговы матч казанцаў акурат ідзе ў гэтай хвіліны. Уже на гэтым тыдні ў Менск даставіць адну з самых пазнавальных карцінаў свету – прагулку Марка Шагала. Знакамітае палатно, на якім мастак намаляваў сябе і сваю музу Беллу над родным Віцебскам, стане цэнтральным экспанатам унікальнай экспазіцыі ў Нацыянальным мастацкім музеі. Карціну прывязуць з фонду Рускага музея ў рамках праекту «Выстава аднаго шэдэўра». У Міністэрстве культуры нашай краіны пацвердзілі, што дакументы на перавозку ўжо падпісаныя. Дакладную дату адкрыцця выставы абвесцяць днямі, але вядома, што пабачыць легендарны шэдэўр сусветнай беларускай культуры можна будзе ўжо на пачатку красавіка. У аб'ектыве на сёння ўсё, больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Тым часам інфармацыйны вечар працягваецца і спадарства чакае студыя «Белсат», якую мы правядзем разам з Алесем Залеўскім. Вітаю, шановнае гаспадарства. У Беларусі анулююць пашпарты былых палітвязняў, якіх пасля вызвалення выдварылі за мяжу. Фактычна ўлады замацоўваюць дэпартацыю і пазбаўляюць людзей базавых правоў, якія яны маюць ад нараджэння. Яшчэ сёння апошні дзень рэгістрацыі на выбары ў каардынацыйную раду, але без удзелу часткі ключавых палітычных сіл. Ці не азначае гэта крызіс самога інстытуту? Абмяркуем гэтая тэма ў студыі «Белсат». Нашыя госці сёння гэта юрыст Дмітрый Ліпрэтаў і палітык Артём Брухан. Таксама спадарства заклікаю галасаваць. Акурат пра каардынацыйную раду стварылі для вас апытанне ананімнае, бяспечнае на нашым YouTube-канале «Белсат Ньюс». Запрашаем у эфір. Неблагія вынікі, аднак, гляжу на наше пытанне, аж на 35% тых, хто прыняў удзел у нашым галасаванні, плануюць галасаваць на выбарах у каардынацыйную раду. Прыкладна столькі ж вырашылі, што не, для іх гэта не гульня, альбо гульня, якая не вартая з нічого, як той казаў. Ну і яшчэ тыя, хто не вызначыўся, 28% думаюць разважаць. Напэўна, што пасля сённяшняга эфіру таксама хтосьці для сябе ўсё ж такі вырашыць гэтае пытанне. Ну і цікава, ці будуць змяняцца гэтыя лічбы цягам эфіра. Галасаванка ў нас яшчэ прадоўжыцца да канца гэтай гадзіны, так што, калі ласка, зрабіце гэта, калі яшчэ не прагаласавалі. Ну а мы, власна, да першай нашай тэмы. Пра каардынацыйную раду будзе трошкі пазней, пакуль пра пашпарты. У Беларусі анулююць пашпарты палітычных вязняў, якіх пасля вызвалення прымусова вывезлі за мяжу. Пра гэта паведамляюць самі выдварэныя беларусы. Пры гэтым праваабаронцы падкрэсліваюць, гэта можна расцэньваць як адміністрацыйны механізм замацавання ўладамі Беларусі адвольнай дэпартацыі сваіх грамадзянаў. Людзі даведваюцца, што іхныя дакументы сталі несапраўднымі проста праз правяранне ў базе МУС. Пры гэтым афіцыйныя падставы не тлумачацца. Раней такія выпадкі былі адзінкавыя. У 2020 годзе ў Беларусь не ўпускалі каталіцкага біскупа Тадэвуша Кандрусевіча. Пасля 2014-го неафіцыйна анулявалі дакументы некаторым беларускім добраахвотнікам. Але цяпер гаворка пра сістэмную практыку і дзясяткі людзей. Пры гэтым у беларускім заканадаўстве няма беспасярэдніх падставаў для такога рашэння.
Пашпарт можа стаць несапраўдным толькі ў выпадку страты грамадзянства або яго адмены. Фактычна гаворка пра новую форму ціску, калі чалавек ужо за мяжой, але застаецца без дакументаў, без права вярнуцца і з абмежаванымі магчымасцямі легалізацыі. Гэта прынамсі пра тых, каго выдварылі, так вызваленых выдварылі з Беларусі. Мы ведаем, што прынамсі 235 асобаў былі вызваленыя ў Беларусі і засталіся там. Ну, там у іх, відаць, свае абмежаванні. І пра іх мы таксама пагаворым з нашым спікерам. Дмітрый Лепрэтар, адвакат, вядомы адвакат. Шмат хто ведае, як свайго адваката, напэўна, асабліва з пацярпелых 2020 года. Вітаем вас у нашым эфіры, спадар Дмітрый. Вітаю. Ну, пачнем ад базы, відаць. Што гэта за рашэнне? Ці гэта вот такая адміністрацыйная працэдура? Наколькі, вот, задам это пытанне, адпавядае Канстытуцыі, так, Канстытуцыі, ну і законам нават цяперашняй Беларусі. Вось это законна нават паводле сённяшняй сістэмы. Ну і адпаведна ў давесак, калі ёсць такая магчымасць, якія крокі беларусы могуць рабіць, каб аднавіць свой пашпарт? Ну, перш за ўсё мы ведаем пра гэтую сітуацыю ад тых былых палітычных зняволеных, якія былі прымусова дэпартаваныя з тэрыторыі Беларусі. І таму мы не ведаем нічога, што адбываецца з тымі, хто быў так звана памілаваны ўнутры Беларусі і застаўся ў Беларусі. Прынамсі, тыя, хто засталіся ў Беларусі, нават калі такая сітуацыя здарылася, і іх паспарты прызналі несапраўднымі, яны маюць магчымасць іх аднавіць, звярнуўшыся ў адпаведны дэпартамент. Гэта аддзелы па грамадзянству і міграцыі. У кожным раёне яны ёсць, і мне нават складана ўявіць падставы, па якіх ім бы адмовілі, каб яны атрымалі новы пашпарт. Што тычыцца тых, хто быў прымусова дэпартаваны з Беларусі, тут сітуацыя складаней, таму што, як вы ведаеце, ёсць пашпартны ўказ, і Беларусь перастала надаваць консульскія паслугі, у тым ліку па замене пашпарта Рэспублікі Беларусь. Таму зараз беларусы і беларускі, якія апынуліся ў гэтай сітуацыі, яны аказаліся без дзейсных дакументаў, прынамсі з пункта гледзяча Рэспублікі Беларусь. Гэта незаконная працэдура. Так. Так, гэта незаконная працэдура, то бок несапраўднасць дакумента, яна рэгулюецца указам 294 аб дакументаванні насельніцтва, і там прапісаны ўсе нейкія аснаванні, каб прызнаць пашпарт недзейсным. Але мне здаецца, што гэта вельмі адвольнае рашэнне, адміністрацыйнае рашэнне уладаў, рэжыму, таму што падстаў для такога рашэння я прынамсі не бачу, і мае калегі таксама. Ну, але тэоретычна можна это абскарджваць у судах, это рашэнне, бо Міністэрства ўнутраных справаў ануліруе пашпарт. Я правільна зразумеў? Тэоретычна так, але як ты пацверджаеш сваю асобу, калі ў цябе няма пашпарту? Гэта вельмі складаная сітуацыя, і мне здаецца, што тут неяк разлічваць на нацыянальныя суды Беларусі не прыходзіцца. Ёсць таксама меркаванне пра тое, што ануляванне пашпарту беларускага, ён фактычна азначае, што ўсе звесткі пра вас будуць таксама мець несапраўдную пацверджанасць, то бок яны будуць несапраўднымі, либо непацверджанымі, напрыклад, у міжнародных нейкіх базах, так? Што, на ваш погляд, у першую чаргу, якія прававыя наступствы гэта можа несці для людзей, якія знаходзяцца перадусім за межамі Рэспублікі Беларусь? Тут варта зазначыць, што перш за ўсё гэта можа адбівацца на перамяшчэнні асобаў па свеце, на падарожжах, таму што там, дзе ёсць пашпартны кантроль або памежны кантроль, гэтыя пашпарты недзейсныя, яны могуць быць унесены ў адпаведныя базы. Ёсць такая база ў Інтэрполі, ёсць міжнародная база, якой карыстаюцца авіякампаніі. Гэта можа ускладніць падарожжа.
па свеце, таксама ну гэта ускладніць легалізацыю, таму што трэба будзе атрымліваць так званы travel dog. Гэта либо документ падружны у Варшаве, у Польшчы або літоўскі, калі мы кажам пра Літву, літоўскі travel dog. Так, то бок уже некая інфраструктура больш-менш да этого падрыхтавана, атрымліваецца прававая, так, да беларусаў, якія апынуліся ў такой сітуацыі. А вось, Дмітрий, навошта ўлады гэта робяць? Ці ты бачыш у гэтым нейкую такую мэту іхную стратэгічную, так, ці можа бліжэйшую якую мэту, каб стварыць такія ўмовы? Ну, бо ці для того, каб замацаваць уже ж сам працэс этой дэпартацыі, так, што цяпер хто там будзе няўгодны, то вот мы просто цябе высылаем, пашпарт анулюем і все. І цяпер так будзе заўсёды, умоўна кажучы. Ці гэта просто стварыць вот такі дадатковы ціск для людзей ужо за мяжой, ужо удагонку, так скажам, такім, которых вызвалілі. Навошта? Мне здаецца, што тут трэба разумець, на мой погляд, гэта просто помста людзям. Гэта тупа, каб ускладніць жыццё. Таму што, ну, атрымаць пашпарт замежніка, асабліва тым, якія зараз знаходзяцца пад міжнароднай абаронай, так званы жэнеўскі пашпарт, ну, гэта не праблема, але гэта просто ускладняе жыццё людзям. І мне здаецца, што гэта вельмі такі паказальны маркер, таму што ўсё ж такі так ці інакш рэжым намагаўся раней неяк зрабіць выгляд законнасці сваіх рашэнняў. Зараз гэтае рашэнне, ну, відавочнае, но незаконнае. Няма ніякіх падстаў для такога рашэння. То бок, вось гэтыя гульні у якабы законнасць, нібыта, яны ўжо скончыліся. То бок, гэта адвольнае рашэнне, якое не аснавана ні на адной норме ні міжнароднага права, ні тым больш нацыянальнага заканадаўства. Журналіст Ігор Лосік дапускае, што гэта можа стаць новым эпізодам для міжнароднага крымінальнага суда, які зараз разглядае злачынствы рэжыму Лукашэнкі. Што вы думаеце? Я так скажу, што гэта не будзе эпізодам, але гэта будзе доказнай базай для таго, каб даказваць гэтую адвольную дэпартацыю, прымусовую дэпартацыю беларусаў з краіны. І тут варта зазначыць, што зараз міжнародны крымінальны суд, ён разглядае сітуацыю, дзе злачынства пачалося на тэрыторыі Беларусі і скончылася на тэрыторыі Літвы. То бок зараз вельмі важна, каб іншыя краіны, куды пераважна прымусова перамяшчаюцца былыя палітняволеныя або проста рэпрэсаваныя беларусы, таксама падтрымалі гэты літоўскі зварот, каб пашырыць тэрытарыяльна, што будзе разглядаць міжнародны крымінальны суд. І тады гэта спрацуе. То бок, ну, у дадзеным выпадку, напрыклад, Польшча тэарэтычна магла бы таксама, так, тым больш і шмат вязняў тут апынуліся, так, і тут робяць тое ж самае сабе. Так, гэта ўзмацніць доказную базу. Гэта дасць больш правоў тым пацярпелым, якія, ну, пацярпелі ад гэтых дзеянняў, таму што так, пераважная большасць беларусаў і беларусак, якія вымушаны былі пакінуць сваю краіну, яны зараз знаходзяцца ў Польшчы. Таксама пытанне пра тое, як улады могуць дзейнічаць далей. Людзі, якія знаходзяцца за межамі Беларусі, адпаведна, не могуць працягнуць свой пашпарт, не могуць яго вырабіць новым нейкім чынам. Адпаведна, пражыванне на документах, якія прызнаныя дзяржавай несапраўднымі, з'яўляецца адміністрацыйным парушэннем. І, адпаведна, гэтым людзям могуць выпісваць бясконцую колькасць там штрафаў, я так разумею. Як гэта можа выглядаць на практыцы, спадар Дмітрый? Ну, калі камусьці яшчэ, ну, вельмі важна, каб у яго не было адміністрацыйнага пераследу на тэрыторыі Беларусі, ну, у мяне вельмі дрэнныя навіны для яго, таму што так, гэта можа стаць падставай для ўзбуджэння адміністрацыйных справаў. Тое, што тычыцца знаходжання на тэрыторыі іншых краін, тут залежыць ад нацыянальнага заканадаўства той краіны, дзе беларус ці беларуска знаходзіцца.
напрыклад, Літва і Польша выдаюць трэвел-докі, з гэтым усё больш-менш зразумела, больш таго, ёсць працэдура. Тыя, хто пад міжнароднай абаронай, таксама маюць права атрымаць жэнеўскі паспарт. То бок не беларускі паспарт, а менавіта той, які прадугледжаны Жэнеўскай канвенцыяй аб уцекачах. Таму выйсце ёсць, і гэта такая, на мой погляд, гэта такая услед у спіну, просто помста гэтым людзям, якія і так пацярпелі вельмі ад рэжыма. Дык вось вам яшчэ і мы вам паспарт анулюем. Дмітрый, але гэта ж адбываецца, гэта кідок у спіну, у плечы, так, як кажуць у народзе. Ён ж адбываецца акурат на фоне гэтага разгляду следства, пачатку следства ў міжнародным крымінальным судзе, дзе акурат падобнага кшталту эпізоды і разглядаюцца, падобныя дзеянні па выдварэнню так, людзей, якраз і ёсць прадметам разгляду гэтага следства. Гэта таксама і такая публічная, не плевок, але публічная такая рэакцыя атрымліваецца на сам факт гэтай Гаагі, так, і всего этого разгляда. Что Менск не боится, не опасается, так, скажем так. Наколькі вось юрыдычна Менск мае ў гэтым рацыю? Наколькі Менск так? Мне здаецца, што яны нават не разважаюць гэтымі катэгорыямі міжнароднай адказнасці, таму што вось ім трэба вырашыць вось гэтую задачку, плюнуць у спіну, і вось яны гэта робяць. Міжнародная адказнасць — гэта такая штука, якая яна вельмі дратуе, яна можа фрустрыраваць, вось гэтая машына, яна вельмі марудная. Але калі яна ўжо стартавала, то крок за крокам я спадзяюся, што мы дойдзем да таго, што міжнародны крымінальны суд свае высновы агалосіць, і мы будзем мець вынікі разгляду гэтай справы. А калі мы ўявім, што вось это іншы варыянт, іншая версія, не тое, што там у плечы кінуць тым, хто вызваляе, толькі што такая вот першая ластаўка, што цяпер такім чынам таксама фактычна як адзін з відаў рэпрэсій будуць гэта ўжываць датычна няўгодных так грамадзянаў. І вы ж самі сказалі, што калі пасля грамадзянін з ануляваным пашпартам нейкім чынам будзе гэтыя звесткі кудысьці ўносіць, так, то гэта пагражае той жа самай адказнасцю ўнутры Беларусі. То бок, што это можа быць проста сістэмным. То бок, вы не дапускаеце, што это можа быць ужо такім масавай з'явай па ануляванню пашпартоў, грамадзянства такім чынам з боку беларускіх уладаў? Так, Алесь, я казаў, што зараз прававых падставаў для такога рашэння няма. Я казаў, што зараз мы бачым тую сітуацыю, калі рэжым ужо не хаваецца за нейкімі нормамі права і проста вырашае рэпрэсаваць вось такім адвольным спосабам. Гэта можа стаць больш сталай практыкай, я дапускаю гэта. Але гэта таксама будзе расцэнена у першую чаргу і міжнароднымі механізмамі, якія манітораць сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі. Я думаю, што і тыя краіны, у якіх апынуліся беларусы і беларускі, таксама выпрацуюць новыя механізмы, каб было лягчэй беларусам і беларускам, якія ў гэтай сітуацыі апынуліся. То бок мы бачым нават, што некаторыя краіны увогуле прызнаюць зараз пратэрмінаваныя беларускія пашпарты для асобных працэдураў, у тым ліку легалізацыі. Напрыклад, Іспанія заявіла, што яны будуць прызнаваць гэтыя пашпарты. Таксама іншыя краіны таксама могуць прызнаваць нават тыя пашпарты, якія Беларусь унесла ў базу інтэрполаўскую ці яшчэ якую, як несапраўдныя. Але гэта можа замінаць, і тут трэба таксама турбавацца пра тое, якія дакументы ў вас будуць на руках, якія будуць сапраўдныя. Той же travel-doc страны твайго знаходжання — гэта такая гарантыя таго, што ты не застанешся увогуле без дакументаў. Але не пашпарт Новай Беларусі, спадар Дмітрый. Пашпарт Новай Беларусі — гэта вельмі амбіцыйны праект, і як ён будзе развівацца, пакажа час, але гэта вельмі амбіцыйна, каб гэты пашпарт прызналі іншыя краіны як дзейсны travel-дакумент.
Пакуль дзякуем вам, спадар Дмітрий, за гэтую размову, за тое, што далучыліся да эфіру. Ну і дзякуем таксама ўсім тым офісам і у тым ліку Святланы Ціханаўскай, іншым арганізацыям, ініцыятывам, якія ў той жа Гішпаніі, Польшчы, Літве, іншых краінах, Нямеччыны, наколькі ведаю, так правялі адпаведную працу, каб і ў такой сітуацыі беларусы не аказаліся без падтрымкі і без легалізацыі. Дзякуй. У нас наступная тэма, які лёс чакае каардынацыйную раду, унікальны протапарламент беларусаў у выгнанні, ці гэтая гісторыя ўжо набліжаецца да фіналу. Сёння апошні дзень рэгістрацыі на выбары новага складу каардынацыйнай рады, але ўжо цяпер відавочна, у кампаніі не бяруць удзелу некалькі ключавых палітычных сілаў. Ад выбараў адмовіліся блок Пракоп'ева Ягорова і каманда Віктара Бабарыкі. Апошняя раней выступала за перанос галасавання на восень, каб пераасэнсаваць ролю самой рады. Пры гэтым удзел у выбарах пацвердзілі 6 блокаў. Сярод іх кааліцыя Латушкі і Руху за свабоду, Аб'яднаная грамадзянская платформа, а таксама некалькі новых ініцыятываў. Выбары плануюць правесці ў траўні, онлайн. У мінулых узялі ўдзел прыблізна 6800 чалавек. Гэта 1-2% ад патэнцыйных выбараў, то бок беларусаў за мяжою. На гэтым фоне зноў гучыць галоўнае пытанне: ці новая рада здолее стацца сапраўдным палітычным цэнтрам, ці застанецца сімвалічным органам без рэальнага ўплыву. І ў нашай студыі знаходзіцца Артём Брухан, спікер каардынацыйнай рады і намеснік кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўправлення. Вітаем вас, спадар Артём. Прывітанне. Ну што, самы актыўны час хіба што інтэнсіўны у вашай працы. Пакуль жа, можа, якія вынікі рэгістрацыі? Ці вы імі задаволеныя? На дадзены момант я валодаю частковай інфармацыяй, бо ўся канчатковая інфармацыя, зразумела, знаходзіцца ў выбарчай камісіі, але з той інфармацыяй, якую мне ўдалося атрымаць, я зрабіў запыт да старшыні камісіі перад нашым эфірам. Пададзена 9 спісаў, больш за 160 чалавек, то бок больш за 2 кандыдата на одно месца. У кандыдата ў каардынацыйную раду. Бо у вас 80, так? Так. 10 там будет больше 160. У нас? У нас, прабачце, так. 10 больше 160, я не ведаю, колькі там яшчэ наступ чалавек падаўся, але так ці інакш, гэта сапраўдныя канкурэнтныя выбары ў каардынацыйную раду. Ёсць новыя спісы, ёсць старыя спісы. Так, ёсць тыя спісы, якія ўжо ў каардынацыйнай радзе, ёсць і новыя спісы, ёсць, зразумела, што наш спіс, кааліцыя Латушка і Рух за свабоду, еўрапейскі выбар, наступ, якія ўжо ёсць у каардынацыйнай радзе. Ну і новыя спісы, рэбрэндынг Аб'яднанай грамадзянскай платформы, Аб'яднанай грамадзянскай партыі «Ваш голас». Тацяна Мартынова хопіць баяцца таксама з дзеючага складу. Таму новыя імёны, новыя арганізацыі, новыя спісы, яны ідуць. Але, на вашу думку, гэтыя новыя імёны, ініцыятывы, блок, яны пакрываюць агулам збольшага хаця бы інтарэсы беларусаў за мяжой, ну ці прынамсі іх на інтарэсы, так? Зразумела, там тыя палітычныя сілы, якія бы... Зразумела, што не ўсе, але тут пытанне менавіта ў тым, што калі структура, палітычная арганізацыя ці партыя заяўляе, што яна палітычная, то яна павінна ўдзельнічаць у выбарах, бо як замерыць палітычны вес, палітычную ангажаванасць той или іншай структуры? Гэта ўдзельнічаць у выбарах. Я разумею, што часам некаторыя партыі кажуць, што мы не будзем удзельнічаць у мясцовых выбарах, мы будзем рыхтавацца да парламенцкіх. Потым яны не кажуць, мы не будзем удзельнічаць у парламенцкіх, будзем рыхтавацца да прэзідэнцкіх. Але гэта хутчэй проста абаснаванне таго, чаму яны не хочуць сапраўды замераць свой патэнцыял, бо няма падтрымкі грамадскай. Ці ёсць рызыка не перамагчы, не набраць большасць, трэба будзе дамаўляцца, будаваць кааліцыя. Гэта складаны працэс. Што тады скажаце наконт каманды Віктара Бабарыкі і ягонай партыі «Разам», які днямі, дакладней, напярэдадні паведаміў, што ягоная каманда не будзе ўдзельнічаць у выбарах у каардынацыйную раду. Па-першае, а па-другое, тое, што яны прасілі, маўляў, каардынацыйную раду перанесці гэтыя выбары на восень, але не знайшлі такога. Не прасілі. Да мяне як спікера ніхто не звяртаўся з партыі «Разам» і асабіста Віктар Дмітриевич з такой прапановай. Афіцыйных зваротаў ні ў сакратарыятны e-mail не было, таму я не ведаю. Можа, ў спам патрапіла? Я не ведаю. Ну, не, я хутчэй не. Я думаю, што гэта, можа, былі нейкія 10 размовы, але вось запроса ў каардынацыйную раду на ўзроўні каардынацыйнай рады не паступала.
то бок эта інфармацыя не адпавядае рэчаіснасці. Што тычыцца іх адмовы, як ужо казаў, калі гэта палітычная партыя, менавіта аргкамітэт партыі разам, яна сабе пазіцыянуе як палітычная партыя, яна павінна, па маім меркаванні, удзельнічаць у выбарах. Тым больш, у Беларусі, зразумела, немагчыма зараз удзельнічаць у выбарах. Ёсць добры інструмент, сапраўдныя, канкурэнтныя, дэмакратычныя выбары праз онлайн-платформу. Але і тут не падабаецца. Так, ну раз мы ўжо з гэтага боку глядзім на каардынацыйную раду, на выбары, так, што не толькі разам партыя Віктара Бабарыкі, але і блок Пракоп'ева і Ягорова, ці цяпер проста Пракоп'ева, так, вельмі шумны. Ці проста блок. Просто беларусы. Так, розныя версіі. Але вельмі шумны быў, вельмі актыўны у каардынацыйнай радзе, шмат інфармацыйных нагодаў для нас, для журналістаў, каб аўдыторыя шырокая даведвалася пра гэты орган, было ад іх. На вашу думку, той факт, што такія дзве, уплывовыя, сур'ёзныя, масавыя, не знаю, як это ацаніць, цяпер цяжка, власна, без выбараў ацаніць, але ці такія гучныя, так, і людзі, і палітычныя групы, як блок Пракоп'ева і партыя Бабарыкі разам, што яны могуць фармаваць асобны нейкі альтэрнатыўны цэнтр прыняцця рашэнняў, ці проста асобны нейкі цэнтр, які будзе канкураваць з каардынацыйнай радай. Гэта будзе іх права, іх жаданне, але наколькі гэты цэнтр будзе мець падтрымку, легітымнасць і замер. Мы не можам замерыць. Лепшая зваротная сувязь ніхто лепш не прыдумаў у дэмакратычных краінах, як выбары ад грамадзян, ад сваіх выбаршчыкаў атрымаць зваротную сувязь. Калі не атрымоўваецца проста казаць, што вось мы будзем штосьці праводзіць, гэта іх права, гэта іх магчымасць, але я лічу, што гэта цалкам неправільна і несправядліва. Вяртаючыся да тэзіса пра блок, ведаеце, Вадзім Пракоп'еў, калі сказаў, што ён не пойдзе на выбары ў каардынацыйную раду, мне падаецца, блок, як палітычная група, зразумела, што ў яе не будзе хэдлайнера. І адной з прычынаў, маё меркаванне асабістае, чаму яны заявілі, што не пойдуць на выбары, бо разумелі, што нават гэтым разам і тых 13 галасоў, калі яе там хэдлайнеры Пракоп'еў, Кныровіч не пойдуць на выбары, яны проста могуць не прайсці нават 3% парог. Таму гэта, хутчэй, таксама нежаданне проста рызыкаваць сваім іміджам, сваімі нейкімі гучнымі заявамі, якія яны паспелі нарабіць падчас былой кадэнцыі. Спадара Кныровіча мы ведаем, таму што ён выйшаў, як бы, і ўсё, а вот спадар Пракоп'еў Вадзім таксама, я так разумею, заявіў аб нежаданні больш удзельнічаць, так? Але пры гэтым блок падтрымлівае важнасць інстытута каардынацыйнай рады. Я бы хацеў таксама на гэта звярнуць увагу, што яны разумеюць, што гэта вельмі важна, але проста зараз не пойдуць, бо, хутчэй за ўсё, не гатовыя. Ну і Владзімір Мацкевіч, калі мы такі крытычны бок гэтых выбараў і сітуацыі цяпер разглядаем, Владзімір Мацкевіч, філосаф, вядомы метадолог, таксама прапануе перанесці выбары на восень. Гэта перагукаецца з тым, што з абгрунтаваннем сваёй адмовы з боку групоўкі Віктара Бабарыкі пра тое, што яны таксама былі нібыта за тое, каб на восень. Ну і што спачатку трэба растлумачыць беларусам сэнс, лепш прамацыйную нейкую кампанію прамавання павесці па гэтаму органу. На вашу думку, гэта рэалістычна, што каардынацыйная рада пачуе заклік Владзіміра Мацкевіча, ці ўсё-такі гэта ўжо закрытая тэма, якія тэрміны ёсць, і выбары адбудуцца ў траўні, так як запланавана? Сёння скончваецца рэгістрацыя выбарчых спісаў. Падалося 9 суб'ектаў. Мінулы раз колькі было? 11, адзін потым знялі 10. То бок на адзін спіс толькі менш падалося. Гэта сведчыць пра тое, што цікавасць да каардынацыйнай рады ёсць. Ёсць людзі, якія лічаць важным гэты орган, удзельнічаць у гэтых выбарах, і яны будуць прамоўціць, распавядаць пра важнасць гэтага органа. Слухайце, я хадзіў к вам на эфіры амаль даволі часта і кожны раз распавядаў важнасць каардынацыйнай рады, чаму варта удзельнічаць у выбарах. Мы ўсе гэта, і незалежныя медыя, і палітыкі рабілі гэтую адвакацыйную і адукацыйную кампанію па важнасці выбараў у каардынацыйную раду. Зараз яна яшчэ больш актывізуецца, і я не думаю, што 2-3 месяцы вырашыць гэтае пытанне крытычна. Тут, хутчэй, пытанне, я паўтаруся, мне падаецца, маё асабістае меркаванне, што проста блок не паспеў падрыхтавацца, як яны хацелі бы да гэтых выбараў, адсюль ідуць такія наратывы пра перанос. Але за 2 гады ўсе ведалі, што кадэнцыя каардынацыйнай рады 2 гады, то бок прыкладна ў маі ці там трошкі пазней яны будуць. Так, Артем, ну, тут это ўжо, хутчэй, не фактычнае маё пытанне, але мы ж таксама разумеем, што і вы, як палітык дэмакратычны беларускі за мяжой, як бы у вас мэта агулам, ну, это ж не выйграць, умоўна, выбары ў каардынацыйную раду, а нармальна вярнуцца ў Беларусь, так, і каб у Беларусі была там павага да закона, хаця бы мінімальныя нейкія цывілізацыйныя, нейкія стандарты былі.
І наша аўдыторыя таксама глядзіць. Яна, наша аўдыторыя, я дапускаю, што калі бачыць, што тут частка апазіцыі дэмакратычных сілаў ідзе, частка не ідзе. Адны ў адзін бок, другі ў адзін бок. Ну, агулам тады всех мэта, ну, яна трошкі тады губляе сэнс, ці ў гэта быў сэнс, каб больш сварак было вакол гэтай каардынацыйнай рады? Ці каб все-таки не ёсць каштоўнасць працаваць разам, можа быць больш важная нейкага рэгламенту, вось на які вы спасылаецеся, так? Кажучы, што не, вот ёсць рэгламент, ёсць правілы, можна ў іх убудавацца. Але што рабіць з гэтай каштоўнасцю? Калі хочаш змяніць, калі хочаш дадаць сваю нейкую дадатковую вартасць, змяні гэты рэгламент і давай праз яго працаваць. То бок ёсць інструмент, ён прапанаваны. Калі не хочацца, ну, але гэта, я паўтаруся, гэта не замінае то, што у нас агульная мэта дэмакратычная Беларусі, але калі палітыкі не ўдзельнічаюць у выбарах у каардынацыйную раду, патэнцыйны, умоўны, круглы стол, перамовы, я не ведаю, як хочаце, можаце назваць, суб'екта, абранага суб'екта, легітымнага не будзе, калі палітыкі проста не будуць удзельнічаць у гэтых выбарах у каардынацыйную раду, бо менавіта яна, як абраны орган, можа абраць нават дэлегацыю, якая будзе удзельнічаць. Это вельмі важна, мець абраны суб'ект, які можа быць бокам нейкіх перамоваў, як з міжнароднымі партнёрамі, так і нават з рэжымам. І вось тут, калі гэтага не разумеюць такія дасведчаныя людзі, мне таксама не зразумела. Мне падаецца, гэта лепшая справа умасоўваць сваю партыю праз галасы выбаршых. Так, на першы погляд, так, яно так сапраўды і падаецца. Ну, я думаю, мы пачуем яшчэ і галасы і Блока Пракоп'ева, і Віктара Бабарыкі ў гэтым пытанні. Пакуль жа давайте вернемся конкретно да рады, можа, вот якраз той рады, которая цяпер сканчае сваё скліканне, это трэцяя рада, будзе чацвёртая. Якой будзе чацвёртая? Як вы яе бачыце, так, бо вельмі натхнёна пра яе распавядаеце, і ці была ўлічаная крытыка папярэдніх, так, ну, я толькі тут пару, што вот на паверхні ляжалі, это і тое, што канкрэтных рашэнняў для беларусаў, которые бы прымаліся, так, а не сімвалічнае рашэнне, так. Адсутнасць вось гэтых кампетэнцый ці магчымасцяў, так, кантролю над фінансавання там ініцыятываў дэмакратычных сілаў, ну, што вот не можа нічога кантраляваць нібыта. Давайте сыходзіць з рэчаіснасці. І я яшчэ апошняе, так паглядзеў, што аўдыторыі так цікава. Апошняе, ну і што там справаздачнасць перад каардынацыйнай радай з боку Ціханаўскай Святланы раз на 2 гады, што вось не было такой цеснай супрацы і справаздачнасці, скажем так, перад каардынацыйнай радай. Пачну з апошняга адразу. Глядзіце, у нас за кадэнцыю гэту каардынацыйнай рады адбыліся слуханні аб'яднанага пераходнага кабінета, і адбыліся слуханні кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета. А таксама усе прызначэнні ў аб'яднаны пераходны кабінет прайшлі праз каардынацыйную раду. Усе прадстаўнікі новыя, якія прызначаліся Святлана Ціханаўская, аб'яднаны пераходны кабінет, спачатку прыходзілі ў каардынацыйную раду, і там адбываліся слуханні. І давалася рэкамендацыя. То бок гэтая супраца, яна была вельмі плотная, можна сказаць. Нават усе прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінета, яны справаздачыліся ці распавялі пра свае планы, якія ў іх будуць падчас працы ў АПК перад каардынацыйнай радай. І гэта было ўсё прагаласавана. То бок гэта ўзаемаінстытуцыйная супраца, яна ёсць. Тое, што не так шмат увагі аўдыторыя да гэтага часам не пачулі, не пабачылі, ну гэта можа дзесьці наша праблема распавядаць больш у медыа пра гэта, але так ці інакш усе з прадстаўнікоў прайшлі. Што тычыцца міжнароднага прызнання, тут і дэлегацыі ў ПАРЭ, і ў АБСЕ, і ў Кангрэсе мясцовых уладаў, Савета Еўропы, і Юранэс, тут зразумела. Ну, трэцяе, зразумела, што давайте глядзець все-таки рэчыснасць. Каардынацыйная рада, хоць і протапарламент, а не сапраўдны парламент, мы не можам прымаць рашэнні абавязковыя для выканання на тэрыторыі іншых краінаў, бо мы не ўяўляемся заканадаўчым органам Польшы. Гэта Сейм з'яўляецца заканадаўчым органам. Мы можам лабіяваць. І дзякуючы таму, што у нас ёсць дасяг да парламентароў у розных краінах, і вось гэтае рашэнне для канкрэтныя рашэнні для беларусаў, яны таксама рэалізоўваюцца праз гэты лобінг. Мы можам уплываць, але простых рашэнняў прымаць не можам. Ну і трэцяе, слухайце, юрыдычная камісія і міжнародная камісія зрабіла шмат канкрэтных рэчаў. Дзесьці пад 100 кейсаў было дано рэкамендацыяў беларусам на атрыманне міжнароднай абароны,
гуманітарнай візы. Гэта канкрэтныя рэчы, якія можна, як кажуць, памацаць рукамі. Гэта сапраўдная кожнадзённая праца. Бо мы тут больш пра палітычны ўзровень заўсёды размаўляем. Але вось калі юрыдычная камісія піша нейкі ліст, каб беларусу прасцей было атрымаць міжнародную абарону, ці вядзецца камунікацыя з МЗС-ам польскім, каб мага хутчэй людзей эвакуяваць. Гэта сур'ёзная праца, кожнадзённая таксама праца гэтых камісій. І пра гэта ж не шмат кажуць, але гэта ёсць, гэта тая праца, которая робіцца кожнага дня. Я буду зараз адвакатам, магчыма, тых, хто адмовіўся ад удзелу ў гэтых выбарах, сказаўшы, што задаўшы, можа, наступнае пытанне наша. Бо мінулыя выбары яўка, то бок прагаласавалі тыя, которые каля 7 000 чалавек, менш за 7 000 чалавек. І выехаўшых, няхай будзе 700 000, так, беларусаў, которые за мяжой, да которых мы там больш-менш нейкі маем дасяг, которые выехалі ў заходнія краіны, напрыклад, так. Гэта 10%. Гэта 10% ад усіх. І вот, будучи вот этим адвакатам, умоўна, там, не ведаю, дапускаю, хтосьці з іх... Это 1%. Так, нават 1, так, 1, прабачце, так, 0,1%, да. Дапускаю, што вось хтосьці, ці блок Барыка кажа, слухайце, калі самы ты орган не цікавы для беларусаў, так, сам прадукт, который входзіць на рынок, так, ён не цікавы, то тады трэба падумаць, можа, штосьці з гэтым прадуктам зрабіць, ці неяк інакш на эту гісторыю паглядзець, так? Можна ісці з праграмай, можна ісці на гэтыя выбары з праграмай, як зрабіць яго цікавым, як зрабіць гэты прадукт такім, каб людзі за яго прагаласавалі. Гэта задача тых спісаў, якія хочуць рэфармаваць. Гэта ж класіка жанра. Людзі ідуць на выбары партыі, каб рэфармаваць нейкія органы. Ведаць, у якія органы ідуць, змяніць гэты орган. Яны ж там частка з іх працавалі. Так, яны ведаюць, як гэта рабіць. Я ўсё ж такі тут буду казаць, што гэта проста прапанова, яна, не той, каб дэструктыўная, але гэта прапанова. Мы не будзем, бо нам не падабаецца. Гэта не зусім дарослы падыход, не падаецца. А якую яўку вы цяпер чакаеце вось на гэтай выбары? Я б хацеў проста адразу звярнуць увагу акурат на яўку і ўвогуле на галасаванне. Таму што у нас яны змяняюцца, гэтыя дадзеныя па нашаму апытанню крышачку. Зараз, якую яўку вы цяпер чакаеце? Я лічу, што гэта можа быць яўка дзесьці ад 5 до 10 000 чалавек. Вось я разлічую, што як мінімум мы паўторым. Вы арыентуецесь проста на папярэднія лічбы. Так, я паўторым мінулы. Гэта будзе добра. Калі будзе больш, калі дойдзем до 10 000, буду лічыць гэта поспехам. Акурат на пачатку нашага эфіру галасаваць на выбарах у каардынацыйную раду, прынамсі, калі арыентавацца на нашае пытанне, хацела больш за 30%. Цяпер ужо 27%. Тыя, хто не будуць гэтага рабіць, 44%, і хто не вызначыўся, крышачку зменшылася гэтая колькасць, 28%. Ёсць нейкая, умоўна, это холодная, невызначаная аўдыторыя, да якой вы б маглі звярнуцца як спікер альбо спісы, каб все ж таки людзі прыйшлі на гэтыя выбары, не прыйшлі, прагаласавалі, бо пра саму працэдуру галасавання, пра платформу «Тры сланы» яшчэ, калі у нас застанецца час, хацелася б таксама паразмаўляць. Я першую чаргу хацеў бы звярнуцца да гледачоў Белсата, каб яны ўсё ж такі прыйшлі і прагаласавалі на выбарах у каардынацыйную раду, бо гэта сапраўдны дэмакратычны прадстаўнічы орган дэмакратычных сілаў Беларусі, адзіная магчымасць, каб голас беларусаў, дэмакратычных беларусаў на міжнародным узроўні быў пачуты. Давайце зробім гэта разам, бо яго моц, яна менавіта ў вашых галасах. Без вашага ўдзелу нам не атрымаецца дасягнуць нашай галоўнай мэты. З 11 па 17 мая галасуйце на выбарах у каардынацыйную раду. Так, пытанне, наколькі это бяспечна, бо тады таксама платформа Паўла Лібера была прадстаўлена досыць як бяспечная, зашыфраваная, дадзеная. Цяпер прадстаўленая платформа «Тры сланы». Можа, парачку слова, Артём, можете праверыць? Платформа «Тры сланы» гэта хутчэй як платформа, дзе будзе адбывацца нейкая агітацыя, інфармацыя пра спіс дадаткова да сайта каардынацыйнай рады, але галасаванне таксама будзе адбывацца на платформе «Беларус ID», як было і ў мінулы раз. Як мы памятаем, мінулы раз гэта было бяспечна. Не было ніякіх зліваў, не было ніякага кантролю інфармацыі, все было добра, гэта цалкам працуючая бяспечная сістэма, адпавядаючая міжнародным стандартам. Нават па пратэрмінаваных пашпартах беларускіх можна было. Можна прагаласаваць па пратэрмінаваных беларускіх пашпартах, але калі нават у вас няма пашпарта, можна атрымаць пашпарт Новай Беларусі і па ім прагаласаваць. Магчымасці яшчэ больш стала.
Спадар Артём, яшчэ дыскусію можна было бы працягваць, і мы будзем гэта рабіць абавязкова у гэтых нашых эфірах і іншых праграмах на Белсаце, у іншых таксама фарматах, бо орган унікальны для гісторыі не толькі Беларусі, але і сусветнай у нашым рэгіёне. Таксама было б шкада так лёгка ад яго, так проста ад яго адмаўляцца. Дзякуй вялікі. Артём Брухан, спікер каардынацыйнай рады гэтага склікання, быў у нас у гасцях. Ну, а мы прынамсі, маёй любімай рубрыкі «Жыццё ў рэгіёнах». Мы яе робім супольна з БГ-медыя. І пачынаем ад Віцебшчыны. Там у Воршы падобна працягваюцца праблемы са смеццем. У студзені і аршанцы, і жыхары адной з суседніх вёсак перыядычна нам скардзіліся пра гэта, што смецце, маўляў, не вывозяць тыднямі. Одно з відэа набрало 100 000 праглядаў у сацыяльных сетках, і толькі потым камунальнікі адрэагавалі, а днямі ў сацыяльных сетках з'явілася новае шакавальнае відэа, таксама з надзеяй, што розгалас дапаможа. Увага, каго мы бачым у смеццебаках. У доме 32 на вуліцы Флёрава антысанітарыя справакавала нашэсце пацукоў. Няхай ЖЭО будзе сорамна, піша аўтар відэа. Маўляў, жыхары дому збіралі подпісы за закуп новага кантэйнера, але выніку няма, і званкі камунальнікам не працуюць. Ну, а берасцейцаў тым часам займае іншая праблема. На месцы зялёнай зоны там збіраюцца пабудаваць аж 37 шматпавярховікаў. Кожны на 11 паверхаў, з крамамі, сервісамі і ўбудаванай інфраструктурай. У каментарах пад навіной у адным з гарадскіх інстаграм-аккаунтаў бадай няма тых, каго б навіна ўсцешыла. Ідзецца пра некалькі кварталаў у ваколіцы вуліцаў Арлоўскай і Крывашэйна. На мапе відаць, што вакол планаванай пляцоўкі забудова ўжо і так шчыльная. Людзі пішуць, што будаваць збіраюцца на месцы ЛЭП і зялёнай зоны са спецыяльнай пляцоўкай для выгулу сабакаў. Што праўда, некаторыя называюць гэты ўчастак пусткаю. Большасць жа скардзіцца, што прыроду закатваюць, прабачце, у асфальт і бетон, што бераз цяпер утвараецца ў Менск, што абяцалі далей будаваць не ў горадзе, а ў спадарожніках, а таксама, што дамы будуюцца, а інфраструктуру, як садкі, школы, паліклінікі, дарогі, не. Зрэшты, да 13 красавіка яшчэ ідзе грамадскае абмеркаванне праекту, і берасцейцы могуць падаць заўвагі і пісьмова або онлайн. Іх абяцае разгледзець архітэктурна-горадабудаўнічы савет і профільная камісія. І яшчэ адзін доказ, што розгалас у сацыяльных сетках працуе, але не так эфектыўна, як хацелася б. Жыхарка Слуцку падзялілася ў тыктоку, што новы кабінет камп'ютарнай тамаграфіі ў мясцовай лякарні фактычна не працуе для пацыентаў, то бок запісацца нельга. Паводле аўтаркі відэа, праз кароткі час пасля афіцыйнай прэзентацыі для чыноўнікаў і дзяржаўных медыяў кабінет чамусьці закрылі. Вось жа працяг гісторыі такі. Жанчыну запрасілі на сустрэчу ў райвыканкам да намесніцы старшыні, адказнай за сацыяльную сферу. Тая паабяцала звярнуць увагу на праблему, але случанка працягвае і сама сачыць за сітуацыяй. І пакуль пазітыўных зменаў не адбылося. Что касаемо КТ, главврач меня лично проводил во второй кабинет КТ и показал, что кабинет КТ открыт. Да, он действительно открыт. И там сидел врач. Значит, вот мне все было показано лично Александром Петровичем. Только знаете, вот в чем дело. Никаких пациентов в этом кабинете нет. И я позвонила в кабинет платных услуг Слуцкой больницы с целью уточнить, на когда, в какие сроки можно записаться на обследование КТ платно. Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, а КТ платно можно как-то записаться? Нет, не выполняется эта услуга. А когда планируется? Ну, планируют, когда, как скажут нам, это уже не от нас зависимо, пока не готовы выполнять запрос. Я поняла. Забавно, правда? Кабинет открыт, аппарат включен, электричество мотается, даже врач там сидит. А платно записаться нельзя. И кабинет не занят. І напрыканцы выдання трошкі напужаем вас. Мядзведзям-гігантам жывёліну зафіксавала камера назірання ў лесе ў Крупскім раёне. Відэа апублікавала беларускае таварыства паляўнічых і рыбаловаў. Цікава, што мядзведзі ў нашай краіне найчасцей, яшчэ памятаю, 15 год таму сустракаліся бліжэй да Чарнобыльскай зоны, 10 год таму на Віцебшчыне, але апошнімі гадамі і на поўначы Меншчыны. Гэта звязваюць з паступовым аднаўленнем папуляцыі жывёлінаў. Ну і давайце зірнем, што там за гігант на Крупшчыне.
Напужаліся? Не паспелі. Паспрабуем вас не пужаць наступным разам так моцна і заклікаем ставіць упадабанне нашаму эфіру і падводзім, канешне ж, вынікі сённяшняга апытання, удзел у якім вы прынялі, за што вам вялікі дзякуй. Ці будзеце галасаваць на выбарах у Координацыйную раду? Будуць 29% на дадзеную хвіліну, не будуць 45%, і тыя, хто яшчэ не вызначыўся з гэтым глобальным пытаннем, 26%. Ну, як па мне, то само галасаванне нічога не каштуе, і калі сапраўды будзе так все, як на папярэдніх выбарах, калі сапраўды гэтая сістэма падліку галасоў і збору інфармацыі сапраўды без выцікаў адбылася і нічога не пагражае, то можна было бы і прагаласаваць. Так, а вось удзельнікам ужо самой выбарчай кампаніі, конечно, будуць пагражаць крымінальныя справы у Беларусі. Ну, з іншага боку, мы ж все ведаем, што ствараць штосьці супольнае, штосьці унікальнае, цікавае, важнае, вельмі складана. Заўсёды нешта каштуе. Так, а страціць заўсёды вельмі лёгка можна. На гэтым завершаем эфір. Дзякуем гаспадарству за вашу увагу, каментары і лайки. Для вас працавалі Алесь Залеўскі і Віталь Бабін. Зычым гаспадарству добрага вечара і да наступных сустрэч. Пакуль. Пакуль.